Mannschaft zeigt, dass wir bei der Ukraine dabei sind, dass wir nicht aufgeben werden und dass wir alles dafür tun werden, dass die Ukraine gewinnt. І ми готові її захищати і боронити для того, щоб нагадати їм, що дійсно сьогодні від цієї орди захищає Європу. Und jetzt? Дякую. Під час Мюнхенської конференції по безпеці, на яку приїжджають багато політиків, впливових політиків з усього світу, ми завжди приходимо підтримати українців. З 22-го року, як почалися ці акції, ми завжди удільніші. Я лічу, що вельми важливо, щоб білоруський біло-червоний стяг був бачний побач з литовським, з грузинським, відомо з українським, з європейським стягом. Ми мусимо виказувати свою солідарність з Україною, яка змагається не тільки за себе, але за Білорусь так само і за Європу. Мне вельмі цешыць, што прэзідэнт Зеленскі все больш пра гэта кажа, таму што так было не заўсёды, як вы ведаеце. Беларусь не мела вялікай вагі, не іграла вялікай ролі на пачатку вайны і на выступах прэзідэнта Зеленскага. Безумоўна, Беларусь і інтарэсы Беларусі мусяць быць улічаныя ў размовах пра бяспеку Еўропы, таму што ёсць такое адчуванне, што еўрапейскія палітыкі не вельмі думаюць і дбаюць пра Беларусь, што Беларусь амаль няма на еўрапейскай, на нямецкай агендзе, і мы, беларусы, згуртаванне беларусаў разам таксама ў Нямеччыне робім усё магчымае, каб змяніць гэтую сітуацыю, бо Беларусь частка Еўропы, і гэта вельмі прыкра адчуваць, што інтарэсы беларусаў не ўлічваюцца ў перамовах пра бяспеку Еўропы. Безумоўна, вельмі важна, і сустрэча з дыяспорай таксама вельмі важная. Я ўдзячная Святлане Георгіевне за тое, што яна кожны раз звяртаецца і да мясцовых беларусаў, беларусак. Безумоўна, я лічу, што штаб Ціхановскай вельмі годна прадстаўляе незалежную дэмакратычную Беларусь на ўсіх узроўнях, на розных канферэнцыях, не толькі на Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы. Я вельмі ўдзячная Офису Ціхановскай за працу, Святлане Георгіевне таксама. Das sage ich auch als freier Demokrat. Das ist eine gute Nachricht, weil eins ist